век вечный час, Господь Боже наш, Ты керуй, Езу нас, Володар, Збавца наш, повек вечный час, Господь Боже наш, Ты керуй, Езу нас, Володар, Збавца повек вечный час, Господь Боже наш. Соль земли світло для свету, вось найлепший шлях життєвий, цілий світ хай бачить гэта і прославить Бога у небе. Живи Евангелием в житті штоденним, і узявши криш виходь на шлях Христовий. Живи Евангелием з любов'ю серцем, каб світ добро, спокой и радость нести. Стань, мовлік Христових в учнях, хоть на шлях Христовий. Живи Евангелием з любов'ю серцем, каб світ добро, спокой и радость нести. Страх откинь, макали люди, нас за правду ненавидять. Пробачаймо усім ворожесть, у небе наша узнагорода. Живи Евангелием в житті штоденним, і узявши криш виходь на шлях Христовий. Живи Евангелием з любов'ю серцем, каб світ добро, спокой и радость нести. Твоє серце завсюди открито, з його лється святая любов. Спосилаєш свою милосердність і чекаєш мене знов і знов. Єзу, довіряю Тобі, Єзу,
Отца и Сына и Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Недельная святая Евхаристия збирає нас вокруг Божьего алтара, как подновить в наших сердцах надею на наше избавление. Сам Иисус наближается до кожного з нас, как узмацнить сегодня нашу христианскую веру тое, что Ягоное Слово триває праз веки. И Он єднає нас в сакраменте Святой Коммунии, как мы верно виконували дорученное нам задание. Миновито сам Иисус збався свету, покликал нас до служения ближним. Как на святейшую ахвяру я отправляю интенции померлой Ирины Кетрис, 6-й месяц после смерти, выпрошаючи, как милосердный Бог принял бы до своего владарства в небе. А на початку этой Евхаристии подякуем Пану Богу за все дары ласки, а так само перепросим за наши грехи, как угодно скласти ее. Споведаюся у всемогутному и вам, браты и сестры, что зграшив я вельми Думкою, словом, учинком и занедбанням. Моя вина, моя вина. моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую за все Всюди Панну Марію, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за меня, да на Бога. Нехай змилується над нами Бог всемогутний, отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вічного. Амин. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сядешь праворуч Отца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвали Бога Отца. Амен. Молимся. Усемогутный Боже наш, наша моц и надея, мы слабые люди, без Тебе ничего не можем. Выслухай наши молитвы, да поможи нам Твоей лаской, как наша воля, наши учинки были сгодны с Твоими заповедями. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живет дарить едности Духа Святого, Бог празу все веки вечные. Амен. Читання книги Зиходу. У тыя дні
Дайшоўшы аж да Сінайскай пустыні, сыны Ізраіля разбілі лагер у пустыні. І лагер Ізраіля уладкаваўся там насупраць гары. Маісей узышоў да Бога, і паклікаў яго пан з гары, кажучы: «Так скажаш дому Якуба, і абвесціш сынам Ізраіля. Вы самі бачылі, што я зрабіў егіпцянам, і як насіў вас на арліных крылах, і прывёў вас да сябе. Цяпер, калі будзеце слухацца голасу майго і захоўваць запавет мой, то станеце маёй уласнасцю сярод усіх народаў, бо мая ўся зямля. І вы будзеце для мяне валадарствам святароў і народам святым». Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Мы Яго народ, і овечки Ягонай паствы. Мы Яго народ, і овечки Ягонай паствы. Ускликай Пану уся земля, з радостью служите Пану. Станьте перед Яго обличчям з радостным спевом. Мы Яго народ, і овечки Ягонай паствы. Ведайте, што Пан ёсць Богом, Ён стварыў нас, і мы Ягоныя. Мы Яго народ, і овечки Ягонай паствы. Мы Яго народ, і овечки Ягонай паствы. Бо Пан ёсць добры, навеки Ягоная милосердность, и верность Яго с поколения в поколение. Мы Яго народ, и овечки Ягоной паствы. Читання з послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, калі мы былі яшчэ слабымі, Христус у вызначаны час памёр за бязбожных. Бо наўрад ці нехта памрэ за праведніка. Можа, за добрага чалавека нехта і адважыцца памерці. Бог даказвае сваю любоў да нас тым, што Христус памёр за нас, калі мы былі яшчэ грэшнымі. Тым больш цяпер, апраўданыя Яго крывёй, мы будзем збаўленыя праз Яго ад гневу. Бо калі, будучы ворагамі, мы паядналіся з Богам праз смерць Яго Сына, то, паяднаўшыся, мы тым больш збавімся праз Яго жыццё. І не толькі гэта, але і ганарымся ў Богу праз Пана нашага Езуса Хрыста, дзякуючы якому мы атрымалі цяпер паяднанне. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Наблизилось владарство Божие, кажа Пан. Кайтеся и верьте у Евангелия. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан с вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час Езус, убачыўшы натоўпы людзей, злітваўся над імі, бо яны былі знясіленыя і пакінутыя.
нібы авечкі, якія не маюць пастыра. Тады ён кажа вучням сваім: жніво вялікае, ды работнікаў мала. Дык маліце Господа жнівака, выслаў работнікаў на жніво сваё. І паклікаўшы 12 вучняў сваіх, ён даў ім уладу выганяць нячыстых духаў і лячыць усялякую хваробу і усялякую немач. Імёны ж 12 апосталаў былі такія: першы Сымон, называны Пятром, і Андрэй, брат яго, Якуб Забядея, і Ян, брат ягоны, Філіп і Барталамей, Тамаш і Мацвей мытнік, Якуб Алфеяў і Тадэуш, Сымон Кананіт і Юда Іскарыёт, які здрадзіў яго. Гэтых 12 Езус паслаў, наказваючы ім: на шлях паганцаў не ідзіце і ў гарады самарыйскія не ўваходзьце. Найбольш ідзіце да авечак з дому Ізраіля, якія загінулі. А ідучы, абвяшчайце, кажучы: наблізілася валадарства нябеснае. Хворых аздараўляйце, мёртвых уваскрашайце, пракажоных ачышчайце, злых духаў выганяйце. Дарма атрымалі, дарма і давайце. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Милованные у Христе, дорогие браты и сестры, сённяшняя літургія слова показывае нам Бога, які ніколі не здаецца далёкім ад людзей, ад чалавецтва, але пастаянна цягнецца яму насустрач. У цэнтры ўсіх сённяшніх чытанняў знаходзіцца Божая любоў і пакліканне, якое вынікае з гэтай любові. Бог выбірае чалавека, адорвае яго сваёй ласкай і пасылае яго іншым. Гэта было праўда ў гісторыі Ізраіля, у жыцці апосталаў, і гэта праўда сёння у жыцці кожнага з нас. У першым чытанні з кнігі Зыходу мы чуем словы Бога да народу Ізраіля пасля таго, як ён вывеў яго з егіпецкага рабства. Бог нагадвае народу пра ўсё, што ён зрабіў для іх. Я насіў цябе на крылах арліных і прынёс цябе да сябе. Гэты вобраз неверагодны, пяшчотны і клапатлівы. Бог не прадстаўляе сябе як такім жорсткім кіраўніком, але як айцец, які клапоціцца пра ўсіх сваіх дзяцей. І затым мы чуем у першым чытанні абяцанне: ты будзеш маёй асаблівай уласнасцю сярод усіх народаў. Аднак выбар Ізраіля не быў адметнасцю дзеля сябе. Ён быў звязаны і з адказнасцю. Яны павінны былі быць сведкамі Божай прысутнасці перад іншымі народамі. Пра свае паступкі паказваць гэтую любоў для тых, сярод якіх яны жылі. І гэтае слова не страціла сваёй актуальнасці, дарагія браты і сёстры. Пра святое хрышчэнне мы уключаныя ў Божы народ. І кожны хрысціянін выбраны і пакліканы. Не для таго, каб адчуваць сябе вышэйшым за іншых, але каб адкрываць Бога свету пра сваё жыццё, пра сваю веру. Бо вера – гэта не асабісты такі скарб, які я магу зачыніць у сваім сэрцы. Гэта дар ад Пана Бога, якім трэба дзяліцца з іншымі. Сённяшні псальм рэспансарыйны падбадзёрвае нас словамі, якія мы разам з вамі спявалі. Мы яго народ, і авечкі ягонай паствы. Гэтыя словы нагадваюць нам пра нашыя адносіны з Богам, што мы не пакінутыя самі па сабе. Мы належым добраму пастыру, які ведае сваіх авечак, ведае кожнага з нас, клапоціцца пра іх і вядзе іх праз усё жыццё. Усведамленне гэтай прыналежнасці дае нам, дарагія браты і сёстры, спакой нават сярод цяжкасцей і невызначальнасці, бо не ведаем, што нас чакае ўперадзе.
у другім чытанні, які мы сёння пачулі, святы Павел адкрывае найглыбейшы вымер Божай любові да чалавека. Апостол нагадвае нам, што Христус памёр за нас не тады, калі мы былі святымі і дасканалымі, але тады, калі мы былі яшчэ грэшнікамі. Это надзвычайна важная праўда. Вельмі часта людзі думаюць, што яны павінны спачатку стаць лепшымі, больш годнымі, больш святымі, каб заслужыць Божую любоў. Але наадварот, Бог памірае за грэшнікаў. Бо Езус гаворыць, што я прыйшоў не да здаровых людзей, але лекара патрабуе толькі хворыя. І крыж Хрыста – гэта найвялікшы доказ. Доказ гэтай любові. Езус памёр не за дасканалых, але за кожнага з нас тут прысутнага. З нашымі слабасцямі, грахамі, нашымі няўдачамі. Бог любіць нас не таму, што мы дасканалыя. Ён любіць нас таму, што мы Яго дзеці. І гэта праўда дае нам надзею, што мы можам з Яго дапамогай змагацца з нашымі слабасцямі і быць заўсёды тым любячым дзіцём, якога атульвае сам Бог. Евангелія, як урывак Евангелія сёння паказвае Езуса. Езус, які глядзіць на натоўпы людзей і перажывае глыбокае такое спачуванне. Ён бачыць людзей згубленых, стомленых, пакінутых, і гаворыць, як авечкі, якія без пастыра. Варта значыць, што Езус не спачатку гаворыць пра грахі гэтых людзей і памылкі ці нявернасці. Ён спачатку заўважае іх разгубленасць, заўважае іх пакуты. І гэта важны урок для кожнага з нас, што Христус спачатку глядзіць на людзей з любоўю і спачуваннем. Толькі потым ён заклікае іх да змянення жыцця, да навяртання. Можна спытаць, каго Езус лічыць авечкамі без пастыра сёння? Магчыма, дарагія браты і сёстры, гэта, можа, маладыя людзі, якія гадзінамі сядзяць у сацыяльных сетках, але пры гэтым адчуваюць сябе адзінокімі. Магчыма, нават мужа і жонку, якія жывуць у адным дахе, в адным доме, в адной кватэры, але ўсё больш аддаляюцца адзін ад аднаго. Магчыма, чалавека, які дасягнуў прафесійнага поспеху, стаў якімсьці начальнікам, але кожны дзень прачынаецца з пачуццем пустаты ў сваім сэрцы, у сваім жыцці. І аднак Езус не абмяжоўвае такім спачуваннем, але адразу пасля гэтых слоў ён заклікае. Ён заклікае 12 апосталаў і пасылае іх да гэтых людзей. Ён даручае ім абвяшчаць блізкасць валадарства нябеснага, аздараўляць хворых і несці самае галоўнае, несці надзею, каб не было бы гэтай пустаты, каб не было бы гэтай адзіноты. І тут выяўляецца дзіўная дэталь. Езус бачыць велізарнасць патрэб, але не вырашае дасягнуць усіх адзін. Бо ён заклікае 12 і робіць іх такімі супрацоўнікамі у сваёй місіі. Бог, які мог дзейнічаць адзін, вырашае мець патрэбу ў самім чалавеку. І гэта адна з найвялікшых таямніц нашай веры, хрысціянства. Такім чынам Хрыстус паказвае, што адказ на патрэбны свету заключаецца ў канкрэтных людзях. У вас, дарагія браты і сёстры. І словы Езуса «жніво вялік, але работнікаў мала» застаецца актуальнымі сёння. Бо жніво вялікае не толькі ў далёкіх ісці місіях, якія мы часта чуем, што хтосьці дзесьці выбіраецца. Яно вялікае ў нашых сем'ях, яно вялікае ў нашых парафіях, на працоўных месцах, у нашых школах. І часам мы думаем, што нам патрэбна вялікія справы, але Христус часта пачынае з простых рэчаў. І гэта простая рэч, это можа быць размова з дзіцём пра веру у сваёй сям'і. Гэта наведванне хворага, можа, суседа, суседкі. Гэта телефонны званок адзінокім людзям.
прабачэння, яго, можа, хтосьці чакае ўжо гадамі. А ў нас дзесьці ў сэрцы сатана гаворыць: не трымай злосць, не прабачай. І гэта не толькі заклік да святароў, манахаў ці місіянераў, бо кожны з нас ахрышчаны, як я гавару на пачатку, ён з'яўляецца тым выбраным народам. І кожны з нас ахрышчаны, запрошаны да супрацоўніцтва з Богом. Кожны мае сваё месца ў касцёле і мае сваю місію, якую трэба выканаць. Магчыма, найбольшая праблема сёння – гэта недахоп вернікаў, а перакананне многіх вернікаў, што евангелізацыя – гэта чыясьці іншая задача. Не, гэта задача кожнага з нас. Але Езус не сказаў: прасіце лепшых работнікаў в сённяшнім Евангелі. Ён сказаў: прасіце гаспадара жніва, каб ён выслаў гэтых работнікаў. Магчыма, мы самі станем Божым адказам на нашу малітву. Мы павінны быць тымі, хто ідзе з гэтай місіяй, нясенне добрай навіны. Для некаторых гэта будзе сведчанне веры ў сваёй сям'і. Для іншых нават гэта місія можа будзе сумленная праца. Для другіх прабачэнне таго, хто нас пакрыўдзіў, або мужнае сведчанне пра Хрыста ў паўсядзённым жыцці, у школе, у другім месцы, у месцы нашай працы. І сучаснаму свету патрэбныя людзі, якія не толькі гавораць пра веру, але самае галоўнае, што жывуць гэтай верай на штодня. Яны патрэбныя сведкі надзеі, міру і любові. Вельмі часта першым Евангеліем, якое хтосьці чытае, гэта не святое пісанне, а наše ўласныя дзеянні, нашыя паступкі. Дзіцё першае Евангелія чытае ад свайго мамы і таты. І ён з'яўляецца тым сведкам, ён з'яўляецца тым, хто нясе гэту місію, на якую сёння Христос пасылае. І сённяшняя літургія захоча нас задаць сабе некалькі такіх пытанняў, на якія кожны з вас хай дасць адказ у сваім сэрцы. Ці я усведамляю, колькі добра Бог зрабіў у маім жыцці? Ці верую я, што Ён мяне любіць, не гледзячы часам на мае слабасці, на мае грахі? Ці адчуваю я адказнасць за перадачу веру іншым, каго сустрэну ў сваім жыцці? Ці малюся я аб новых пакліканнях да святарства, да кансакраванага жыцця? Ці, магчыма, я ўцякаю, можа, нават ад тога задання, якое Христос даверыў мне, бо я хрысціянін, бо я яго дзіця? Няхай Евхарыстыя ўмацуе нас у перакананні, што мы любімыя дзеці Божыя. Няхай нагадвае нам, што мы былі выбраныя, і мы пасланыя ў гэты свет сведчыць. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу,
які зайця і сина походить, якому разом зайцом і сином належить поклонення і хвала, які промовляв праз пророков, веру у один і святий католицький і апостольський костел, визнаю один і хрост для отпущення грехов, і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будучому світі. Амінь. Отче предвечный, прими наши щирые молитвы, які узносим до Тебе, сподіваючися на Твою безмежную милосердность. Молимся, святый католицкий костел, как повсюдно, нестомно обвещал правду об избавлении и обудживал веру у Иисуса Христа. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за Папу Римского и все духовенство, как годно выконывали свое отказное апостольское и святарское служение. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто рихтується до прийняття сакраменту святарства, как узмоцненные дарами Святого Духа праз усе життя заставалися вірними своєму покликанню. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за християнські сім'ї, у яких нема узаєморозуміння, как з'єднані з Христом, вони жили у згоді, правді і взаємній любові. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих людей, які у серці не мають супокою, ка пошукали його у сакраменті сповіді, щирої молитви і святої комунії. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за душі, які терпять у чистці, а так само за померлих, особливо за Ірину Кетрис, каб праз наші щирі молитви вони змогли досягнути вічної радості у небесному володарстві. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, собраних в святой літургії, каб ми завсюди мали отвагу годно виконувати задання, даруче нам Христом, і обвящати правду об наближенні Його володарства. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Вислухай, Боже, наші молитви праз Христа Пана нашого, який з Тобою в єдності з Духом Святим, живе і владарить на веки вічні. Амінь. Навчи мене, Боже, любить, усім серцем Тебе, Єзу милый, каб и душу Тебе присвятить, и не быть все життя боязливым. Ты мой Пан, Єзу Христе, Ты дорога и правда, и вечное життя. Ты дорога и правда, и вечное життя. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог, Отець усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Боже наш Отче, Ты умацовываешь нас хлебом и вином, и у их даешь нам сакрамент, что нас обновляет. Учини, каб мы завсёды черпали з Его сил для души и тела, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан с вами, И с Духом Твоим угору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойче, всемагутны вечны Божа. Ты праз кроў свайго Сына і моц Святога Духа сабраў да сябе сваіх дзяцей, якіх грэх аддаліў ад Цябе, каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Троіцы, стаў касцёлам, Христовым целам і жывой святыняй Духа Святога, дзеля хвалы Твоей безмежнай мудрасці. Таму разам з хорам і анёлам мы праслаўляем Цябе з радасцю, усклікаючы. Святый, святый, святый,
Ты, Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Боже, Ты святы, крыніца всялякай святасці. Таму ў єднасці з усім касцёлам перш дзень тыдня, калі Jesús Христос уваскрос і спаслаў на апостол Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і зноў тая падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыцця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Тае, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто Твоей ласцы дышоў з гэтага свету. І дазволім бачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, за святымі апостоламі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, пра Сына Твайго, Jesúsa Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Jesús Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкав супокой дні наші, дапоможи нам милосердності Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху
і захаваны всялякага неспакою чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыся збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось, баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликаная на вечеру ягоную. Ані, я не варты, ты войшов до мяне, але скажи толькі слово, будзе оздоровлена душа моя. Что за радость, Бог наш есть так близко, сердце мне говорить про Его. Молитва з вуснов моих льется, у души моей Бог живе. Придите, люди, уславляймо Пана, песню подяки заспеваем, и пред Его обличам спев прославления хай гучить. Наш, что за радость, Бог наш есть так близко, сердце мне говорить про Его. Молитва з вуснов моих льется, у души моей Бог живе. Наш Пан великий, в руках Ягоних вершині горов и все земли, безмежа морских просторов, бо Он створив сусвет. Что за радость, Бог наш есть так близко, сердце мне говорить про Его. Молитва з вуснов моих льется, у души моей Бог живе. Мы на колени перед Им станем и схилим чола, бо Он наш Пан, а мы Его овечки, и Он наш Створитель и Отец. Что за радость, Бог наш есть так близко, сердце мне говорить про Его. Молитва з вуснов моих льется, у души моей Бог живе.
Молимся. Боже наш Отче, святая коммуния, якую мы приняли, означая єднання вірних у Тобі, учини, каб яна підтримувала одинство в Твоїм костелі, праз Христа Пана нашого. Амен. Парафіяльныя аб'явы на гэтым тыдні ў літургіі адзначаем. У панядзелак, 15-й дзень месяца, дзень міласэрнасці, ад 14 гадзіны магчымасць адарацыі на свяцейшага сакраменту. А гадзіне 15 вяночак да Божай міласэрнасці і благаслаўлення на свяцейшым сакраментам. У аўторак у нашу парафію у 12:30 днём прыбудзе абраз Маці Божай Вострабрамскай у рамах перэгрынацыі, прысвечанай падрыхтоўцы да святкавання 35-годдзя Гродзенскай дыяцэзіі. Запрашаем на гэту гадзіну, каб спаткаць абраз і памаліцца да Маці Божай. Абраз будзе прабываць у нашай парафіі да чацвярга, а ў чацвер у 15:30 абраз будзе перавезены у парафію у Жупраны. У аўторак вечарам, у сераду і ў чацвер рана, за паўгадзіны перад святой імшой, ружанец і набажэнства да Маці Божай Вострабрамскай. Колы жывога ружанца запрашаем таксама у іншыя гадзіны на малітоўнае чуванне пры абразе Маці Божай. Прапанаваны час малітоўнага чування пры абразе Маці Божай Вострабрамскай для колаў жывога ружанца ёсць вывешаны на табліцы аб'яў пры выхадзе з касцёла, можам зазнаёміцца. У сераду ўспамін святога брата Альберта Хмелёўскага законніка. У чацвер святая гадзіна ад 23 гадзіны і да поўначы. У наступную нядзелю будзем перажываць дзень медыцынскіх работнікаў у нашай краіне. У гэты дзень будзем асабліва даручаць Богу усіх медыцынскіх работнікаў нашай парафіяльнай супольнасці праз нашую малітву. Прыпамінаем, што вячэрнія імшы ў нашым касцёле ў буднія дні цэлебруюцца ў 18:30. У наступную нядзелю да нас прыедуць валанцёры дабрачыннай арганізацыі «Карытас», каб таксама пазнаёміцца, і будзе магчымасць набысці прадукцыю гэтай арганізацыі, сродкі якіх пасля будуць прызначаны для патрабуючых. У парафіяльным кіоску можна набыць чарговы нумар нашай дыцэзіяльнай газеты «Слова жыцця». У гэтым годзе з нашай парафіі пойдзе пешая пілігрымка ў санктуарыі Маці Божай у Тракелях. Пілігрымка адбудзецца з 8 па 10 ліпеня. Захвочваем усіх жадаючых прыняць удзел у пешай пілігрымцы. Запісацца можна ў канцылярыі да канца чэрвеня, а таксама пры выхадзе з касцёла ёсць гэты плакат з інфармацыяй, з нумарам тэлефона, можам запісацца таксама тэлефанічна. Дзякуем за ахвяраванні на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашы парафіяне. Алена Матусевіч, 83 гады, Віктар Горыт, 66 гадоў, Вера Мордас, 66 гадоў, Галена Буканёва, 83 гады, Ганна Кількоўская, 55 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, Пане. А святло вечнае, няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечна. Даверым новы распачаты тыдзень і всю нашу парафію Маці Божай. Тваёй абароне аддаемся. Святая Богородица, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Панне наша, опекунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Дякую за польную молитву. Теперь примите Божие благословение. Пан з вами. И за Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в упокое Христа. Дякуем Пану Богу. Иисус Господь, Избавитель мой, Аллилуйя.
Избавитель мой, Аллилуйя.